Евангелие паводле Яна. У Кані Галілейскай было вяселле, і маці Езуса была там. Быў запрошаны на вяселле таксама Езус і вучні ягоныя. Калі скончылася віно, маці Езуса сказала яму: «Не маюць віна». Адказаў ёй Езус: «Ці гэта мая або твая справа, жанчына? Яшчэ не прыйшла гадзіна мая». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 або 3 меры. Сказаў ім Езус: «Напоўніце збаны вадою», і напоўнілі іх аж да верху. І кажа ім: «Цяпер чэрпайце і нясіце кіраўніку вяселля». І яны занеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў вады, што стала віном, а ён не ведаў, адкуль яно, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, паклікаў жаніха і сказаў яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак знакаў учыніў Езус у Кані Галілейскай і паказаў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя.